Падзяленне беларусаў на сваіх паплечнікаў і простае насельніцтва заўсёды было заўважнай рысай Александра Лукашэнкі. І правілы для гэтых дзвюх катэгорый заўсёды былі рознымі. Лукашенко нават сяліў сваіх прыхільнікаў асобна ад простага народа у элітных пасёлках у шыкоўным раёне Мінска. І цяпер мы знайшлі новы, закрыты пасёлак чыноўнікаў і сілавікоў Александра Лукашэнкі. І зараз мы раскажам, што гэта за месца, хто там жыве і як выглядаюць дамы. І галоўнае, якім чынам прыхільнікі Лукашэнкі атрымалі гэтую зямлю. Калі завесці матор у цэнтры Мінска і выехаць з Малінаўкі на брэсцкую трасу, потым развярнуцца каля Белмыцсервіса і збочыць направа, праскочыўшы вузкае поле і стужку чыгункі, то вашая машына ўпрэцца ў чырвоныя аўтаматычныя вароты і пункт аховы. Уся дарога, калі не было пробак, зойме хвілін 30. Такі маршрут – звычайная руціна для тых, хто жыве за чырвоным плотам. Вось толькі жывуць там зусім незвычайныя людзі. Калі па законе, то садовыя таварыствы звычайна ствараюцца для калектыўнага вырошчвання сельскагаспадарчых культур. Для замкнёнага між полем і аднайменнай рэчкай садовага таварыства на Птічы гэта палажэнне не надта актуальнае. Спадарожнікавыя здымкі сведчаць, што ў мясцовых дачнікаў няма цягі ні да якой з формаў раслінаводства. Яны наўрад ці падтрымаюць размову пра гатункі бульбы, але дакладна нешта сцемяць у будаўніцтве садовых домікаў. Бо на Птічы садовыя домікі прынята будаваць па індывідуальных праектах і такімі, якімі яны па-сапраўднаму павінныя быць, каб не ціснуліся да зямлі з гаражом унутры і абавязковай лазняй. Будаўніцтва ідзе ў нармальным тэмпе, тым больш, што да садовых домікаў закон падыходзіць лаяльна. Не трэба атрымліваць дазвол, распрацоўваць і ўзгадняць праектную дакументацыю, рабіць прыёмку. Дастаткова толькі даведкі ад старшыні таварыства. Безумоўна, няма ніякага граха ў тым, каб у чалавека быў вялікі дом. Хай нават па паперах ён і называўся б садовым домікам. Але ў гэтай гісторыі важныя спачатку людзі, а ўжо потым дамы. Бо гэтае малавядомае садовае таварыства на Птічы ціхае і вельмі непублічнае месца кампактнага пражывання генералаў, міністраў і іншых высокіх чыноўнікаў. У беларускай сістэме, выбудаванай Лукашэнкам, даўно існуе просты прыём падтрымкі сваіх. Заробкі ў наменклатуры высокія, але не завоблачныя. Ледзь прыхаваны распіл бюджэтаў, як у Расіі, таксама не вітаецца. Але ж за лаяльнасць да Александра Лукашэнкі ягоныя адданыя прыхільнікі могуць разлічваць на бясплатны надзел зямлі ў элітным мінскім пасёлку. Не для ўсіх. Пачалося гэта прыкладна ў сярэдзіне 2000-х. Тады адданым чыноўнікам пачалі выдзяляць зямлю каля вадасховішча Дразды. Там пабудавалі свае катэджы больш за 150 абсалютна розных персанажаў. Міністры, артысты, спартоўцы, прыдворныя бізнесмены. У выніку назва Дразды стала ў Беларусі сінонімам закрытага элітнага пасёлка для няпростых людзей. Ну, тыпу як Рублёўка ў Расіі. Выдзяляліся такія надзелы бясплатна, ніякіх адкрытых аўкцыёнаў проста не праводзілася, а на будоўлю дома наменклатуршчыкам, якім не хапала сваіх грошай, яшчэ і давалі льготны крэдыт, усяго пад 3%. Логіка Лукашэнкі тут была простая – і паказаць клопат пра сваіх, і адначасова яшчэ больш прывязаць іх да сваёй сістэмы. Бо вялікі дом у Мінску для многіх таксама аргумент, каб прамаўчаць, дзе трэба. Бо, каб вы разумелі, беларусаў з Драздоў зрабілі даляравымі мільянерамі ўжо самі гэтыя дамы. Нават пры змене ўлады або ў выпадку сваёй раптоўнай адстаўкі жыхары Драздоў змогуць забяспечыць не толькі сваіх дзяцей, але і ўнукаў і праўнукаў. Для гэтага ім прыйдзецца ўсяго на ўсё прадаць свой дом. Навіны пра тое, што катэджы ў Драздах прадаюцца за мільёны даляраў, з'яўляюцца рэгулярна. Некаторыя зарабляюць па 2-3 мільёны на продажы такога дома, пабудаванага пад мінімальны крэдыт на бясплатным участку. Прычым лукашэнкаўцаў, якіх адорвалі надзеламі пад катэдж, з часам становіцца ўсё больш. І праз 10 гадоў зямлю для сваіх выдзялялі ўжо не ў Драздах, бо там проста скончылася месца. Новыя надзелы пачалі даваць у вёсцы Весненка, якая атрымала неафіцыйную назву Дразды-2. Але ж цяпер, як аказалася, пад Мінскам з'явілася новае паселішча для лукашэнкаўскай эліты, тое самае садовае таварыства на Птічы. Фактычна гэта Дразды-3.
Вось толькі некалькі імёнаў самых знакамітых садаводаў, якія маюць там свае 15 сотак. Прэм'ер-міністр Роман Галоўченко, міністр спорта і турызма Сергей Кавальчук, былы галоўны ідэолог і дарадца Лукашэнкі і дырэктар парка высокіх тэхналогій Усеволад Янчэўскі, прэс-сакратар Міністэрства замежных спраў Анатоль Глаз. Я не просто горжусь находиться в такой компании. Я счастлив быть их современником. Ёсць сярод садаводаў і высокапастаўленыя сілавікі. Былы начальник генштаба Пётр Тихановский, экс-намеснік міністра обороны Иван Дырман, намеснік дзяржаўнага сакратара Рады бяспекі Александр Рахманов і вайсковы ідэолог Александр Гура. Хапаі менш публічных персонажаў, можа быць, не настолькі блізкіх до Лукашэнкі, каб сяліць іх у суперэлітных драздах, але ўсё ж апраўдаўшых давер і даказаўшых лаяльнасць. Як прыклад, старшыня суда цэнтральнага района Мінска Миколай Самасейка, ці намеснік генпрокурора Максим Воронин. Нават прэс-сакратарка Верховнага суда Юлія Ляскова таксама мае ў гэтым таварыстве надзел зямлі. Праўда, яе ўчастак аформлены на мужа. Агулам жа на Птічы маюць дамы амаль што ўсе начальнікі ўпраўленняў адміністрацыі Лукашэнкі, начальнікі ўпраўленняў Рады бяспекі, а таксама супрацоўнікі службы аховы прэзідэнта. Са 150 садаводаў літаральна некалькі чалавек або не маюць дачынення да дзяржаўных структур, або добра замаскіравалі сваё мінулае. Ёсць таксама некалькі банкіраў і малавядомых камерсантаў. Можна паглядзець і на дамы, у якіх жыве гэтая так званая эліта цяперашняй Беларусі. Вось, напрыклад, дом экс-начальніка генштаба Петра Тихановскага. Праўда, ад гранітнага аздаблення, якое было закладзена ў план, генералу чамусьці прыйшлося адмовіцца. А вось драўляны дом прэс-сакратара МЗС Анатоля Глаза. З выгляду гатовы, але дакументы кажуць, што закансерваваны. А на гэтым фота асабняк з чырвоным дахам у ніжнім правым куце – гэта дом міністра спорту і турызму Сергея Кавальчука. Праўда, пры ўсім багацці біяграфіі, а значыць і шырыні вопыту, некаторых пасялян падводзіць пачуццё архітэктурнага стылю. Дом, падобны да галавы робата ў кепцы, належыць Миколаю Самасейку, былому суддзю і дэпутату. Граждане Республики Беларусь, видя в дальнейшей своей судьбе стабильность, определенные социальные гарантии, уверенно в завтрашнем дне связывают эти аксиомы, привычные для них, именно с личностью ныне действующего президента. Як бачым, прынамсі асабіста Самасейка атрымаў ад Лукашэнкі і стабільнасць, і сацыяльныя гарантыі. Варта адзначыць, што з некаторых участкаў да сонца цягнецца бур'ян. Дамоў там няма. Генералы Рахманаў і Гура, а таксама прэм'ер Галоўченка нават не пачалі будавацца. Усеволад Янчэўскі пачаў, але не скончыў. На самай дальняй і крайняй дзялянцы таварыства толькі бялее фундамент. Але ж давайце адзначым яшчэ адзін важны момант. Да самой магчымасці весці будаўніцтва вялікіх дамоў, будучы дзяржаўным клеркам, пытанняў няма. Усё ж чалавек можа жыць эканомна, абапірацца на дапамогу сям'і, сваякоў і банкаўскага крэдыту. Цікава іншае. А як зямля пад Мінскам трапіла ў распараджэнне гэтых государавых слуг? Калі мы дапусцім, што яны біліся за яе на аукцыёнах, як таго патрабуе закон, то, безумоўна, памылімся. Аукцыёнаў не было. Зямля ішла ў якасці навагодняга падарунка да 2012 года. У выпісках з кадастра гаворыцца, што чыноўнікі атрымлівалі яе ў пастаяннае карыстанне адным рашэннем Мінаблвыканкама, нумар 1370, з кастрычніка па снежань 2011. Усе атрымальнікі земляў з першай партыі невядомыя, бо нехта ўжо паспеў прадацца маладзейшым калегам, якія дараслі да такіх надзелаў значна пазней, але якім важны понт і статусныя суседзі. Напрыклад, той жа Анатоль Глаз з Міністэрства замежных спраў. Гэта цяпер ён раздае саркастычныя каментары ў бок заходніх краін, а ў 2011 Глаз і па ўзросце, і па пазіцыі ў табелі аб рангах просто не мог претендовать на бесплатное выделение земли. Тому ў 2016-м чыноўнік просто купіў на Птічы участак за грошы. Колькі каштавала зямля на момант выдзялення, разабрацца ўжо складана, але можна прыкінуць, колькі яна каштуе цяпер. Просто зараз на куфары выстаўлена актуальная абвестка аб продажы аднаго з самых нягеглых домікаў садовага таварыства на Птічы. Танныя матэрыялы, незаведзены газ, кепская планіроўка і адсутнасць ацяплення. Калі што, гэты домік належыць таксама няпростаму персанажу, былому спецслужбісту фінансавай міліцыі Александру Нікуйку. Ён пабудаваў у элітным таварыстве не дом, а вось такую дачу, але ў 21 годзе і сам Нікуйка, і яго жонка цягам тыдня памерлі ад кароны. Цяпер спадчыну падобна прадаюць іх дзеці альбо сваякі.
які, але ж колькі хочуць за такі домік, у якім нічога няма, акрамя сценаў і высокапастаўленых суседзяў побач. Ні многа ні мала 100 тысяч даляраў. Гэта дае зразумець парадак лічбаў, у які насамрэч ацэньваецца зямля на птічы. Сапраўдны вялікі катэдж, які так любіць лукашэнкаўская номенклатура, будзе каштаваць некалькі сотен тысяч, а можа і за мільён даляраў. Нават калі не хочаш там жыць альбо дорага абслугоўваць, можна на старасці прадаць і атрымаць неблагую прыбаўку да дзяржаўнай пенсіі, а дакладней выйсці на гэтую пенсію даляравым мільянерам.